Я Рыгор, я інструктор першай дапамогі. Па асноўнай спецыяльнасці я фельчар. Але ж апошнія 4 гады моя самая асноўная праца гэта навучанне людзей першай дапамозе. Першая дапамога гэта тое, што можа зрабіць кожны чалавек. Простыя дзеянні, якія вырашаюць тыя праблемы, якія чалавека забіваюць прямо зараз вось тут. А першая медычная дапамога гэта дапамога, якую надаюць прафесійныя медыкі ўжо. Смерць гэта вельмі трагічна, але ж самае трагічнае гэта смерць, якой можна было б пазбегці. Але ж чалавек памёр, таму што ніхто не змог яму надаць першую дапамогу. І сапраўды вельмі часта так здараецца, што калі б нехта з людзей, якія былі побач, зрабіў простыя дзеянні, то чалавека можна было б уратаваць. Моя мэта зрабіць так, каб з кожным пастраждалым нехта быў побач, хто можа надаць першую дапамогу. Гэта справа жыцця і смерці. Пра гэта не вельмі шмат большасць людзей, пэўна, разважае, але ж ёсць навуковыя дадзеныя, якія могуць нам паказаць, наколькі гэта важна. Напрыклад, учоныя універсітэта Манчэстера, яны правялі даследаванне і паказалі, што до 59% людзей загіблых ад траўм можна было б уратаваць, калі бы побач нехта быў, хто мог бы зрабіць простыя дзеянні, надаць першую дапамогу. Я ўпэўнены, што навыкі першай дапамогі гэта базавыя навыкі для кожнага чалавека. Для кожнага чалавека, пачынаючы там з падлеткавага ўзросту і ўсё жыццё. Самы найменш 10 выпадкаў было, калі потым нам людзі пісалі і нам распавядалі, што нешта здарылася і яны надавалі першую дапамогу. Былі бацькі, якія ўратавалі свайго сына, які задавіўся. Былі выпадкі з ДТЗ, калі людзі таксама ў аварыю трапілі. Вось былі выпадкі з крывацёкам, гэта то, што я памятаю. Таму так, гэтыя рэчы, якія працуюць. І гэта калі браць ужо такое выпадкі, калі нешта здарылася. Але ж ёсць і такі, можа, невідавочны такі плюс. Гэта то, што чалавек, калі прайшоў гэтае навучанне, яму жыць крыху спакайней. Менш трывогі, больш разумення, што ён можа нешта зрабіць. Таму што вельмі такое цяжкае адчуванне, калі нешта здарылася, а я разгубляюся і стаю у такім ступары і не ведаю, што рабіць, а перада мною зараз памірае чалавек. Вось гэта вельмі сумна. Хутчэй за ўсё забіваюць две рэчы. Гэта моцныя крывацёкі, калі чалавек страчвае кроў хутка, і праблемы з дыханнем. Калі чалавек не можа дыхаць чамусьці, то таксама гэта яго заб'е хутка. Калі чалавек задавіўся і кашляе, нічога рабіць не трэба. Проста пытаем чалавека, ці патрэбна яму дапамога. Калі бачым, што ёсць кашаль, усё не так кепска. Хутчэй за ўсё ён хутка выкашляе то, што яго застрала. Але ж калі чалавек задавіўся вельмі цяжка, не можа дыхаць, не можа кашляць, тады яму патрэбна наша дапамога вельмі хутка. Па-першае, кажам чалавеку, што мы ідзем дапамагаць. Марыся задавілася, я дапамагу. Падыходзім да чалавека збоку і, падтрымліваючы яго рукой, нахіляем уперад. І робім 5 моцных даволі удараў паміж лапатак. Гэта садае моцную вібрацыю, якая можа пазбавіць чалавека з таго, што застряла ў яго дыхальных шляхах. Але ж калі гэта не спрацавала, пераходзім да больш радыкальнага прыёма. Падыходзім да чалавека ззаду, прасоўваем свае рукі пад яе рукі, сжимаем руку ў кулак і ставім кулак усей гэтай часткай на кропку вышэй пупка. Вторая рука зверху. Моцна прыхіляемся да чалавека і робім 5 моцных штурхоў, направленых на сябе і ўверх, пад нашу галоўную дыхальную мышцу, пад дыяфрагму. І калі мы ўсё робім як трэба, то, што не дае чалавеку дыхаць, можа з яго вылецець, як наша гэта палачка ў муляжы. І паўтараем гэта па кругу, пакуль чалавеку гэта не дапаможа. Трэба прыйсці на курс першай дапамогі, каб адпрацаваць гэтыя навыкі на практыцы. На жаль, нават калі я зараз усё вельмі падрабязна распавяду, у маім прафесійным разуменні, верагоднасць таго, што вы гэта зможаце неяк успомніць і ўжыць у рэальнай сітуацыі стрэсавай, вельмі малая. Таму гэта заўжды офлайн
практычнае навучанне. Мы даем магчымасць кожнаму чалавеку адпрацаваць навыкі, адпрацаваць усе навыкі. Мы не даем нейкай проста тэарэтычнай інфармацыі. Мы даем магчымасць усё гэта перавесці з нейкага разумення на ўзровень уже валодання, хаця б базовага. Ужываючы для гэтага сімуляцыйнае абладанне розныя, самыя лепшыя такія падыходы да практычнага навучання. Вось. Гэта тое, што мы робім. Першае, што патрэбна зрабіць у якойсьці сітуацыі, дзе хтосьці пастраждаў, гэта паклапаціцца о сваёй бяспецы. Заўжды. Гэта то, з чаго патрэбна пачынаць. Таму што калі мы гэтага не зробім, мы самі можам аказацца побач. Мы можам не заўважыць у стрэсе чагосьці, што можа нам пашкодзіць. Гэта можа быць усё, што заўгодна. Нейкі абарваны провад, нейкія агрэсіўныя там людзі ці жывёліны, нешта, што на нас падае зверху. Па-першае, свая бяспека. Мы спыняемся, ацэньваем сітуацыю, глядзім вельмі уважліва, што ёсць побач, што навокал, і толькі пасля гэтага прымаем рашэнне, ці мы здольныя нешта зрабіць. Ці лепшае, што можам зрабіць, гэта выклікаць прафесіяналаў, якія ўжо будуць з гэтым далей неяк спраўляцца. Стоп! Девушка, слышите меня? Вам нужна помощь? Вы меня слышите? Девушка, вы меня слышите? Вам плохо? Помогите кто-нибудь, человеку плохо. Я. Девушка, побудьте рядом, мне понадобится сейчас ваша помощь. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010. Не дышит. Девушка, позвоните 112, скажите, что по адресу Жумашевского, 32, женщина примерно 35 лет, без сознания, не дышит. Начинаем реанимацию. Алло, скорая? І у шмат такіх выпадках чалавек нам нешта адказвае, можа і не так усё і блага, можа ён проста ляжыць, таму што, напрыклад, ён п'яны, ці па нейкай іншай прычыне ён вырашыў недзе там прылегчы. Па сучасных стандартах першай дапамогі, а ўсё, чаму мы навучаем, яно базуецца на сучасных стандартах, у тым ліку і галоўным образам Еўрапейскага савета, Еўрапейскай рады па рэанімацыі. Мы не трацім час, калі мы не прафесіяналы ў гэтым, на праверку пульса, мы толькі правяраем, ці дыхае чалавек. Усё гэта вопрос практыкі, таму на нашых курсах падлеткі і дарослыя гэта ўсё адпрацоўваюць як мінімум некалькі раз друг на другі, а то, што друг на другі небяспечна, на спецыяльных манекенах. Так. У Польшчы вельмі шмат розных магчымасцяў. Тут шмат курсаў на польскай мове. Тут шмат нашых калег. Але ж для тых, для каго на польскай мове крыху складана, такіх нейкіх адчыненых магчымасцяў не шмат. Таму я бачу вялікі сэнс, каб навучаць падлеткаў беларускіх, што мы робім вось у рамках гэтага праекта з падтрымкай Social Camp. Я бачу вялікі сэнс, каб навучаць дарослых. Гэта і бацькі дзяцей невялікіх, тыя, у каго вельмі такая патрэба, яна на паверхні, хто адчувае трывогу і жаданне навучыцца, што рабіць. І гэта проста дарослыя людзі, якія разумеюць, што гэта можа ў жыцці калі-небудзь панадабіцца, а можа не панадабіцца. Але ж вельмі добра, калі я ведаю, што рабіць, і так жыць крыху спакайней. Мы ўжо на сённяшні дзень правялі 10 трэнінгаў для падлеткаў. Мы былі ў Гданьску, мы былі ў Беластоке, мы былі ў Вроцлаве, мы былі ў Варшаве некалькі раз, і зараз мы ў Варшаве, мы былі ў Познані. Пэўна, ўсё. Яшчэ мы былі ў Кракаве. Галоўны поспех, што стала на прыблізна, вось толькі за апошніх некалькі месяцаў, прыблізна на 200 чалавек агулам, калі больш, якія могуць дапамагчы у выпадку, калі гэта панадабіцца.